На тэлеканале Беларусь-3 навіны культуры. Вітаю вас. Сёння 14 красавіка. Гэтым разам мы распавядзем, хто бярэ ўдзел у сёлетнім фестывалі духоўнай музыкі «Залатагорская ліра». Праанансуем лепшыя праекты тэлеканала Беларусь-3, завітаем у Галівудскі музей маркетынгавых недарэчнасцяў. А напрыканцы пагаворым з навуковым супрацоўнікам мастацкага музея Надзеі Усавай пра інклюзіўныя праекты, што ладзяцца установай. Гэта і многа іншае ўжо зараз у межах нашай праграмы. Летась у верасні тэатр беларускай драматургіі парадаваў культурных гурманаў чарговай прэм'ерай, пастаноўкай Яўгена Карняга «Бетон». Жанр спектакля вызначаецца як візуальная паэзія. Рэжысёр злучыў ім дзве рэчы – старажытна-грэчаскі міф пра Арфея і Еўрыдыку і сучаснасць з тысячамі сайтаў знаёмстваў і магчымасцяў адшукаць партнёра. Спектакль супрацьстаўляе даўнішнюю легенду аб суцэльнай манагаміі і сапраўдны час, у якім каханне страціла каштоўнасць. Схадзіце на пастаноўку заўтра ўвечары. Якія вартыя ўвагі падзеі адбываюцца ў культурнай прасторы, даведаемся з матэрыялаў нашых калег. В те времена гонения, те люди, которые к ней притянулись, она сумела такой дух передать, созидание. Маленькая жанчына пры сваім зямным жыцці самастойна перамяшчацца не магла, аднак сваёй малітвай рабіла цуды, бачыла будучыню і ніколі не памылялася, пазбаўляла ад душэўных і цялесных хвароб. Да яе ехалі, калі іншыя спробы вырашыць праблему былі марнымі, і матушка дапамагала. Непривычно мужчинам говорить о том, что, знаете, когда мы плачем, и как-то мужчины немножко даже бывает так вот стыдятся своих слез. Ну, когда вот я изучал ее житие наедине у себя в келье, все материалы подняв, прочитав все статьи, воспоминания о ней, то я просто плакал. Прападобная Манефа Гомельская нарадзілася 100 гадоў таму, 1 красавіка. З дзяцінства не могла ходить. Она в моих, так сказать, и теперь в глазах, вот я ее вижу, тут сидит она, так ей сделали такую колясочку. Отец Стефан асабіста быў знаёмы са святой. Памятае, як у часы атэізму храмы закрываліся, але людзі не маглі без веры і ішлі да старцаў. У тыя гады Манефу называлі прамянём у цемры. У яе пакойчыку тайна здзяйснялі пострыгі ў манаства, і з часам вакол жанчыны утварылася манаская абшчына. Я ее запомню, конечно, простым, доступным человеком, но с таким выражением лица, знаете, радостным, несмотря на то, что вот было такое время наше, но она всегда светилась. Манефа памерла ў 1984 годзе. У пачатку новага тысячагоддзя яе мошчы былі знойдзены нятленнымі, перанесены ў кафедральны сабор Гомеля, і тут пачалі здзяйсняцца цуды. Таму праз год яна афіцыйна была прызнана святой. Икона, которая за моей спиной, икона Божией Матери Августовская, это икона, которую держала сама матушка Манефа в своих руках. Калі сярод мясцовых жыхароў пачаўся мор, будучая святая падчас хрэснага ходу уласнаручна абнесла гэты абраз вакол вёскі, і бедства адступіла. З моманту яе смерці прайшло 34 гады, а на пачатку красавіка праваслаўная царква адзначыла 100годдзе з дня яе нараджэння. Пры гэтым цуды каля мошчаў маленькай святой жанчыны адбываюцца і зараз. Цягам усяго красавіка і на пачатку мая ў касцёле Святога Роха ў Мінску праходзіць 14-й фестываль духоўнай музыкі «Залатагорская ліра». Пра бліжэйшыя канцэрты. Сёння можна схадзіць на выступленне камернага хора «Поліфоніка». Заўтра з духоўнымі творамі выступіць маладзёжны камерны хор «Салютаріс». Ну а далей, 22 красавіка, канцэрт дасць ансамбль «Бон Ваяж». Салістка, арганістка з Фінляндыі Юлія Тамінін. У яе выкананні прагучаць духоўная музыка з кінафільмаў, а таксама творы кампазітараў Скандынавіі і Балтыі. Заўтра ў Міжнародны дзень культуры вы можаце далучыцца да спрадвечных культурных каштоўнасцяў, дзякуючы праграме «Наперад у мінулае». Старажытныя народныя традыцыі сватаўства ў абрадзе заручыны пакажа вам у прыгожых краявідах Браслаўшчыны народны фальклорны калектыў «Вярба». Ну а адаптацыю народнай песні да сучасных варункаў прапануе дзявочы гурт «Красоткі». Кіруйцеся ў фальклорную вандроўку «Наперад у мінулае» заўтра зранку ў 9:45 на Беларусь-3.
пачатку красавіка прадстаўнік Беларусі на сёлетнім Еўрабачанні Алексею і здымачная група Белтайрадыакампаніі накіраваліся ў прома-тур. Сёння артыст выступіць на традыцыйным канцэрце Еўрабачання ў Амстэрдаме, буйным еўрапейскім мерапрыемстве, што пройдзе ў Нідерландах у 10-й раз. А 21 красавіка прадстаўнік нашай краіны возьме ўдзел у прэ-паці ў Мадрыдзе. Дарэчы, Алексею выступіць у першым паўфінале 8 мая пад 8 жа нумарам. Другі паўфінал конкурсу запланаваны на 10 мая. За перамогу прэтэндэнты пазмагаюцца ў фінале Еўрабачання 12-го. Музей гісторыі беларускага кіно ладзіць персанальную рэтраспектыву «Інгмар Бергман. Скандынаўскі геній», прымеркаваную да стагоддзя з дня народзіну рэжысёра. Так, 18 красавіка кінаманам будзе прадстаўлена стужка 1960 года «Скрозь цьмянае шкло». Першая частка аўтарскай трылогіі пра маўчанне Бога і людзей у 1961 атрымала Оскар за лепшы іншамоўны фільм года, а таксама прэмію міжнароднай каталіцкай кінаарганізацыі на 15-м канскім кінафестывалі. Ён нарадзіўся ў сям'і вайскоўца, скончыў тэатральна-мастацкі інстытут. Пэўны час з'яўляўся дырэктарам Купалаўскага тэатра. А яго тэмпераментныя характарныя персанажы знаёмыя не толькі тэатралам, але і кінаманам. Народны артыст Беларусі Мікалай Кірычэнка ў гасцях праграмы «Майстры і куміры» заўтра ў 11 гадзін 10 хвілін на тэлеканале «Беларусь-3». Сколько раз я слышу от своего коллега: «Все, я больше не могу». Или мне говорят: «Что ж ты себя на износ?» Я говорю: «А ты чего?» Такой я говорю: «А я-то тоже». Рэтраспектыва памяці Олега Табакова, што ладзіць музей гісторыі беларускага кіно, завершваецца заўтра паказам сацыяльна-псіхалагічнай драмы Мікіты Міхалкова «Некалькі дзён з жыцця Абломова». За створаны ў гэтай кінастужцы вобраз Олег Табаков атрымаў галоўны прыз за лепшае выкананне мужчынскай ролі на міжнародным кінафестывалі ў Оксфордзе. Леонардо да Вінчы – знакавая постаць эпохі, адна з самых вядомых асобаў 15-16 стагоддзяў. Чалавек, які ўспрымаў наваколле не так, як ягоныя сучаснікі, і прысвяціў усё жыццё пошукам таямніцаў сусвету. Глядзіце праграму «Вялікія мастакі», прысвечаную генію да Вінчы, заўтра о 12 гадзіне ў эфіры «Беларусь-3». Вазари восхищается реализмом работы. Ее глаза искрятся, как будто в жизни. Они имеют легкую красноту и цвета, наносить которые нужно было невероятно деликатно. Заўтра ў сваім родным Віцебску з канцэртам выступіць ЛСП – беларускі спявак, рэпер і аўтар песень. Сольную кар'еру ён распачаў у 2007 годзе. Летась Олег Саўченко ЛСП прэзентаваў альбом «Tragic City», куды больш трагічны і філасофскі, чым папярэднія плыткі калектыву. А кліп «Манетка» сабраў больш за 30 мільёнаў праглядаў на YouTube. Творчасць ЛСП перасягнула лакальныя межы Беларусі. Цяпер гурт стаіць у адным шэрагу з вядучымі рэп-артыстамі суседніх краінаў. А зараз прапаную пацікавіцца, якімі культурнымі падзеямі жыве гэтым часам замежжа. Нядаўна ў Галівудзе адкрыўся музей самых вялікіх маркетынгавых няўдач. Сярод экспанатаў і акуляры Google Glass і адметны гамбургер ад Макдональдс. Пацікавімся экспазіцыяй мы. Не ўсе навінкі знакамітых брэндаў станавіліся паспяховымі. Былі ў гісторыі і тыя, якія з трэскам правальваліся. Менавіта ім і прысвяцілі цэлы музей у Лос-Анджелесе. Ён так і называецца – «Музей няўдач». Я вырашыў адкрыць музей няўдач, таму што стаміўся ад паспяховых гісторый, пра якія расказваюць СМІ. У музеі каля сотні экспанатаў, сярод іншых гульня «Манаполія» з партрэтам Дональда Трампа, вітамінізіраваная вада ў бутэльках, для кошак са смакам рыбы, для сабак, бекону. Здараліся правалы і ў такіх гігантаў, як «Макдональдс». Кампанія ўклала ў раскрутку бургера «Арч Делюкс» каласальны бюджэт. У выніку гэта стала адным з найбуйнейшых правалаў у індустрыі хуткага харчавання. Мне прыемна бачыць, як людзі літаральна апускаюцца ў свет экспанатаў. Тут яны разумеюць, што рабіць памылкі не так ужо страшна. Дарэчы, падобныя музеі існуюць і ў Еўропе. Іх калекцыі пастаянна папаўняюцца.
У музычным тэатры заўтра ўвечары ў межах беларускіх гастроляў рускі драматычны тэатр Літвы пакажа драму «Гатэль двух сусветаў» паводле п'есы Эрыка Эммануэля Шміта. Пасля аўтамабільнай аварыі галоўны герой трапляе ў загадкавы гатэль. Там ён сустракае раней невядомых людзей, разважае пра жыццё і смерць і вучыцца кахаць. У захапляльнай пастаноўцы рэжысёра Сігітаса Арачкіса, насычанай гумарам і лірычнымі матывамі, узнімаюцца шматлікія маральныя і філасофскія праблемы. Гэты аркестр быў створаны Паўлам Смірновым у блакадным Ленінградзе і за сваё творчае жыццё аб'ездзіў з гастролямі некалькі дзесяткаў краінаў свету. Заўтра ў Міжнародны дзень культуры на тэлеканале «Беларусь-3» канцэрт слыннага калектыву аркестра баяністаў імя Смірнова Санкт-Петербурга «Музыка і вечнасць». Глядзіце і слухайце ў 16 гадзін 5 хвілін. У 2016 годзе Беларусь ратыфікавала прынятую Генеральнай асамблеяй ААН канвенцыю аб правах людзей з інваліднасцю. Гэта істотна паўплывала на колькасць інклюзіўных праектаў, у тым ліку у культурнай прасторы. Але яшчэ да падпісання дакумента Нацыянальны мастацкі музей Беларусі адным з першых у краіне распачаў дзейнасць у гэтым накірунку. Падрабязнасці ў далейшай размове. Здравствуйте, Надежда Михайловна. Очень важную миссию осуществляет Национальный художественный музей. Но почему только сейчас? Ведь поклонников искусства среди людей с ограниченными возможностями были всегда. Во-первых, появился и уже действует 1,5 года Институт инклюзивного образования при педагогическом институте имени Танка. Конечно, там появились специалисты, которые занимаются языком жестов. И мы решили на совершенно волонтерских началах создать этот проект «15 картин для людей с ограничениями в слухе». Какая тут главная идея? Чтобы человек, который не слышит, мог прийти в музей совершенно самостоятельно, взять вот такой планшет, и на нем будет записана экскурсия с персональным экскурсоводом на их родном языке, языке жестов. Они изучают русский язык как иностранные. И не все слова, и не все термины искусствоведческие они понимают. Их проводят люди неслышащие. И они знают, как донести эту информацию, которую мы готовим, для своих собратьев. Мы просто в тренде, потому что все ведущие музеи приступили к этому. Сейчас это планшеты, но потом это будут телефоны. И человек может скачать QR-код и на своем телефоне просто прослушать, просмотреть вот эту экскурсию. А наверняка не все музейные экспонаты стало возможным включить в экскурсии. У нас в экспозиции 986, по-моему, произведений. Пока мы выбрали только 15 произведений. Но когда мы освоим эту методику, мы будем это делать все больше и больше. Надежда Михайловна, подобный проект невозможен без помощи специалистов. Кто помогает музею? Лозунг такой: «Ничего для нас без нас». Помогают сами неслышащие люди. Это художники Академии художеств. Для них большая честь и удовольствие сотрудничать с нами совершенно бескорыстно. Ну и, конечно, их педагоги, которые рассказывают, как это делать. Надежда Михайловна, когда надеетесь представить результаты? Боюсь загадывать, к концу года точно мы будем презентовать. Может быть, раньше, как дело пойдет. Потому что нелегко объяснять термины и переводить их на язык жестов. А как же другие категории посетителей? Есть у нас и тактильные выставки, которые пользуются большим успехом не только у людей, для которых они предназначены, а и для всех посетителей музея. Скульптор Андрей Асташов предоставил свои скульптуры бронзовые, небольшие. И их можно ощупывать. В музее все запрещено. Нельзя трогать, нельзя близко подходить. А тут можно. И есть наушники, где описывается эта скульптура. И вы не представляете, каким успехом пользуются эти скульптуры и среди здоровых, и среди людей с ограничениями в зрении. А также делаются специальные тактильные картины. Их нужно ощупывать и одновременно слушать их описание. Кроме того, у нас уже есть 25 аудиогидов для людей с ограничениями в зрении. Там очень подробно описываются картины особым методом аудиодескрипции. Спасибо, Надежда Михайловна, и удачи музею в его благородной миссии. На сёння гэта ўсё. Глядзіце навіны культуры не толькі на тэлеканале «Беларусь-3», але і на нашым YouTube-канале. Разам з намі будзьце ў курсе самых значных падзей. Да сустрэчы!